Телеканал «Белсат» перастае існаваць як незалежная адзінка і ператвараецца ў адну з рэдакцый замежнага вяшчання польскай грамадскай тэлевізіі ТВП. Выконваючы абавязкі дырэктара тэлеканалу Алексей Дзікавіцкі пакідае пасаду датэрмінова, ён падаў заяву на звальненне. Ці паўплывае новы статус каналу на яго працу, на лёс журналістаў, чаму сыходзіць Дзікавіцкі, што ўвогуле чакае «Белсат»? Пра гэта сёння пагаворым у «Піку свабоды». Мяне завуць Дмітрий Гурневич. Алексей Дзікавіцкі сёння мой гость. Прывітанне, Алексей. Добрый день. Алексей, я хотел бы пачаць з апошняй навіны. Вот літаральна некалькі, можа, гадзіну таму з'явілася інфармацыя польскага выдання газеты «Выборча», што нібыта ў сядзібе «Белсату» зараз адбываецца ці то вобшук, ці ператрус. У всякім разе супрацоўнікі Цэнтральнага антыкарупцыйнага бюро Польшчы зараз там штосьці робяць з «Белсатам». Ці гэта так? Ну, я думаю, перед всем треба пытаться у коллег с ЦБА, у прессовой службы ЦБА. Я нікого тут не бачив. Угу. Алексей, так давайте тады паговорым пра тое, што зараз адбываецца з «Белсатам» і з вами асабіста. У пятніцу стала вядома, што новай дырэктаркай, ці хутчэй галоўнай рэдактаркай тэлеканалу стане Аліна Коўшык, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету, такі ўрад Ціханаўскай. І была журналістка «Белсату», якая там працавала больш за 10 гадоў. Вы пасля гэтага падалі заяву на звальненне, бо напісалі ў сябе на Фейсбуку, што вам прыкры стыль, у якім гэта ўсё зроблена. Што вы маеце на ўвазе? Стыль, я меў на ўвазе перадусім тое, што усе, так сказать, як зараз прынята казаць, актары гэтай сітуацыі не папярэдзілі мяне пра тое, што будзе зроблена. І я гэтаксама, як напісаў у сваім допісе, я абсалютна не аспрэчваю права тэлебачання польская грамадская структура, якой ёсць «Белсат», быў ёсць, вырашаць, хто мае быць кіраўніком таго ці іншага тэлеканалу. Гэта справа кіраўніцтва. Ну, вядома, што наш канал таксама існуе пераважнай большасці за сродкі Міністэрства замежных спраў, і гэта другі актар. Ну, а у трэцім, у пэўным сэнсе, ёсць кабінет Светланы Ціханаўскай, адкуль, у прынцыпе, і прыйшла цяпер сюды ў «Белсат» Аліна. Дык вось, мне падавалася, што было б просто, скажем так, правильно хотя б папярэдзіць чалавека, который столькі гадоў займаў гэтую пасаду, у сэнсе пасаду уже недоўга як дырэктара, але намесніка дырэктара, працаваў у канале з самого пачатку, ну што плануецца такі рух, і што вось кандыдат ці кандыдатка пераемніца будзе менавіта з кабінету Светланы Ціханаўскай. Але я пра гэта не ведаў і даведаўся за некалькі гадзін, за 3 гадзіны дакладна, да моманту, калі гэта было абвешчана. Вось гэта я меў на ўвазе, калі казаў пра стыль. Мне падаецца, гэта не да канца сумленным. Вы, дарэчы, вярнулі Светлане Ціханаўскай, не ведаю дакладна каму, камандзе, знак каманднага гонару. Гэта ўзнагарода, якую вы атрымалі менавіта за працу на «Белсаце», за вашу менеджерскую справу там. Вы напісалі, гэта хутчэй пра стыль, сапсаваны компас і, уласна, гонар, стаўленне нават да сваіх, а не пра слушную мэту ці працу агулам. Але гэта ж не Светлана Ціханаўская вас звальняла? Не, конечно, Светлана Ціханаўская. Справа ў тым, што так як і напісаў, што да, я заўсёды падтрымліваў, конечно, асабіста, я там не казаў маім супрацоўнікам, ну вось там трэба выключна добра пісаць і казаць пра кабінет Ціханаўскай ці пра саму гаспадарыню Ціханаўскую. Я маю на ўвазе то, што я падтрымліваў то, што яна робіць, місію, якую яна выконвае, і лічу, што у пэўным сэнсе добра яе выконвае. Але на гэты сам знак называецца знак каманднага гонару. Вось. І там ёсць слова «гонар», але якое прадугледжвае ганаровыя паводзіны. А такіх паводзінаў я, так сказаць,
не пабачыў гэтым разам, таму лічу, што правільным было гэтую адзнаку вярнуць. А офіс Ціханаўскай меў некае дачыненне да таго, як з вамі абышліся, ці вось гэта перамена на пасадзе? Ну, цяжка сказаць, ці меў некае непасрэднае дачыненне. Гэта хутчэй трэба пытацца ў офіса Святланы Ціханаўскай. Ну, але вядома, што спадарня Коўшык, она ж яшчэ зусім недаўно была ў гэтым кабінеце Святланы Ціханаўскай. Я не ўяўляю сабе, каб пра гэта не ведаў кабінет, што яна збіраецца узначаліць Белсат, тым больш у часе гэтага спаткання, ці як яго назваць, калі прадстаўлялі новую кіраўнічку Белсату, з прамовай выступіла сама Святлана Ціханаўская онлайн, которая была жыўцом на сувязі з рэдакцыяй Белсату. А што, дарэчы, наказала там? Я не ведаю, меня не было там. Угу. Ну, мы запытаемся про гэта, будзем магчымасць такую мець на днях з Алінай Коўшык, таму што ўжо наша інтэрв'ю з ёй дамоўленае, но мелася адбыцца ў бліжэйшы чацвер, то бок заўтра, але па нейкіх прычынах незалежных ад нас пакуль што спадарня Коўшык пераносіць гэта інтэрв'ю, і яна нібыта знаходзіцца ці ў камандзіроўцы, ці ў дарозе. Ну, у всякім разе мы дамо слова таксама іншаму боку. Але, Алексей, на вашу думку, ось прыход такога чалавека, ну, палітыка па вялікім рахунку, таму што Аліна Коўшык была журналісткай, потым перайшла ў палітыку, яна сябе так прадстаўляла. Зрэшты, не магло быць інакш, калі яна была побач з Святланай Ціханаўскай. І прыход такога чалавека назад на Белсат, на вашу думку, гэта вось на аб'ектыўнасць неяк можа паўплываць ці не каналу? Я думаю, трэба будзе пра гэта запытацца ў самой Аліны Коўшык. Мне падаецца, гэта не до конца карэктным, тому што все-таки палітыка это одно, а журналістика іншая, нягледзячы на тое, што натуральна па вялікім рахунку мы ўсе па адным баку барыкад, бо мэта, ну, спадзяюся, у нас у ўсіх адна, гэта вольная, незалежная, дэмакратычная Беларусь. Але все-таки калі наўпрост палітыкі хацелі б дыктаваць, допустим, Белсату ці іншым сродкам масавай інфармацыі, што яны маюць, а што не маюць пра іх паказваць, ці пісаць, ці расказваць, ну, гэта было неправільна. Белсат, дарэчы, так ніколі не рабіў, ну, за майго часу прынамсі. Вы сказалі за вашага часу, а вы ўжо афіцыйна выконваючы абавязкі ці ўжо не выконваючы абавязкі дырэктара? Пакуль выконваючы. Я падаў заяву, як вы казалі на пачатку, на звальненне. І зараз акурат вот перад гэтай размовай быў у аддзеле кадраў тэлебачання, дзе атрымаў інструкцыю, як перадаць справу бягучыя. А чаму вы все-таки вырашылі адмовіцца? Чаму вы все-таки вырашылі сысці з Белсату датэрмінова? Ну, па-першае, зноў жа, это пытанне стылю, пра які я казаў. Я, аднак, не хачу мірыцца з такім стаўленнем да людзей, которые шмат гадоў працавалі на тэлебачанні і яго практычна ствараў і я. Дык вось это першае, это стыль. Другое, мне запрапанавалі узначаліць партал Белсат.ru. Акурат гэта адбылося ў момант, калі кіраўнічка этого порталу, которая спраўляецца са сваёй працай вельмі добра, яна знаходзілася і цяпер знаходзіцца ў шпіталі пасля цяжкай аперацыі на рэабілітацыі цяпер. Я сабе не ўяўляю сітуацыі, каб я заняў чыёсьці месца чалавека, прычым прафесіянала, заняў месца у часе, калі гэты чалавек знаходзіцца на рэабілітацыі. Ну, ёсць яшчэ іншыя прычыны, яны больш тэхнічныя, але вось гэтыя дзве. Таму што, здаецца, наша Ніва пісала ўчора, не памятаю, на што она спасылалася, што вы не хацелі таксама мець дачыненне да ператварэння Белсата з асобнага каналу, хаця і ў структуры ТФЛП, але ў рэдакцыю. Так, ну гэта, разумееце, гэта справа хутчэй сімвалічная, таму што такая просто такі парадак працы, бо калі у структуры такой вялікай карпорацыі, якой ёсць польскае тэлебачанне, допустим, перастае існаваць нейкі тэлеканал ці нейкая, допустим, дэпартамент, ну то вось яго трэба заліквідаваць фармальна. Гэта так называецца. Гэта значыць, ну, правесці такі аўдыт, правда, якія справы, колькі там людзей працуе, якія фінансавыя забавязальніцтвы, якія дамовы падпісаны і гэтак далей. Як бы праверыць такі вось
переучет зрабіць, праверыць стан справаў. І потым гэта ўсё падпісаць і перадаць уладам, которые вышэй. Ну, я палічу таксама, што хаця это натуральна можа зрабіць нехта іншы, але я не хацеў ўсё-такі, каб мой подпіс стаяў пад такім. Ну, але калі б вас, напрыклад, не папрасілі пакінуць гэту пасаду, а вы засталіся працаваць, то вы падпісалі б такі дакумент? Калі б застаўся дзе працаваць? Ну, калі б вас прызначылі, умоўна кажучы, ужо дырэктарам тэлеканалу ці галоўным рэдактарам рэдакцыі беларускай. Ну і паўтаруся, гэта перадусім вядзецца пра стыль, у якім гэта ўсё робіцца. Другая справа, зноў жа, я не маю прэтэнзій да кіраўніцтва тэлебачання, гэта іхная справа. А як бы што было б, калі б мне запрапанавалі, я не ведаю, што было б. Маёй мэтай вот у гэтыя месяцы ад сакавіка, калі мне прызначылі выканаўцам абавязкаў дырэктара, маёй мэтай было захаваць як мага больш кадраў у Белсаце, каштоўных кадраў, тому што кожны, хто займаўся, допустим, тэлевізійнай прадукцыяй, ведае, што знайсці незалежных, так сказать, асяродках человека, который был бы профессионалом у тэлевізійнай справе, а тым больш, допустим, відоўцам ці добрым выдаўцам ці прадюсерам вельмі і вельмі цяжка. І на мою думку, калі б гэтых людзей пазвальнялі, то потым знайсці было б, калі б нават знайшліся дадатковыя сродкі, час там невядома хто, вельмі цяжка было б зноў вярнуць на Белсат ці на якую-кольвіч іншую фірму. І давялося зноў вучыць людзей. Таму я меркаваў заўсёды, што трэба людзей як мага больш захаваць. Ну, это калі б не запрапанавалі, калі б я ведаў, які будзе бюджэт на наступны год, калі б я ведаў, колькі у нас будзе гадзін вяшчання, калі б я ведаў, колькі людзей, это залежыць таксама ад бюджэта, колькі людзей можна захаваць, я бы тады глядзеў, але зараз гэта не актуальна. Дарэчы, была дырэктарка каналу Агнешка Рамашэўская-Гу запісала сябе на Фейсбуку пра звольненых людзей на працягу апошняга паўгоддзя. Ці вы мелі дачыненне да гэтых звальненняў? Здаецца, там яна 5 чалавек пералічыла, гэта пераважна. Я не меў дачынення да звальнення гэтых маіх калежанак і калег. Яны былі звольненыя, як гэта тлумачыла, яны былі звольненыя кіраўніцтвам тэлебачання. Алексей, што, на вашу думку, зменіць гэты статус пераходу каналу з такой паўнавартаснай адзінкі ў рамках ТФОП у рэдакцыю? Ці глядач гэта адчуе? Ці адчуюць на сабе гэта журналісты? Бо гэта найперш галоўная выснова. Бо, разумееце, па дакументах мяняцца можа шмат што, але галоўнае, каб прадукт на выхадзе быў той самы, каб журналісты мелі таксама задавальненне таго, што яны робяць. Ну, я вельмі спадзяюся, што гэтага не заўважыць глядач, і што мои коллежанки и коллеги, которые застанутся тут, что яны будут працаваць надалей у комфортных умовах. Комфортные значит такие, калі журналист может спокойно выконваць свою працу, журналист, график, монтажер, неважно кто, любой удзельнік тэлевізійнай продукции, выконваць свою працу адносна спокойно, без усялякага ўмешальніцтва, не дай Боже, ўмешальніцтва у сэнсе цэнзуры. Вось. Ну, я вельмі спадзяюся, што так будзе і што глядач гэтага не заўважыць. Спадзяюся, але як бы ведаючы структурны падзел у такіх вялікіх фірмах, канешне, асобная адзінка это крыху іншая справа, чым толькі рэдакцыя. Але вы бачыце некую пагрозу, што гэта можа быць не так комфортна, што штосьці рэальна можа змяніцца? Я не ведаю, спадзяюся, што не. А ці у галоўнага рэдактара, ці цяпер у рэдактаркі будуць таксама іншыя паўнамоцтва, каб уплываць на канал вось пасля гэтай рэарганізацыі? Умоўна кажучы, ці Аліна Коўшык зможа рабіць тое ж самае, што рабіла, умоўна кажучы, Агнешка Рамашэўская, вы выконваючы абавязкі? Ці яе паўнамоцтвы будуць суперабмежаваныя? Я не ведаю, якія будуць паўнамоцтвы, бо наколькі мне вядома так званага рэгуляміна, то есть статута новага, это асяродка для замежнага вяшчання, яго яшчэ няма, ён не прыняты, таму і невядома, якія там у каго будуць паўнамоцтвы, ну але кожным, якія б яны ні былі, то, канешне, асобная дырэкцыя азначае больш незалежнасці, чым проста рэдакцыя. Тым не менш, я спадзяюся вельмі і жадаю гэтага
белсатаўцам, каб гэтай незалежнасці было як мага болей. Там, дарэчы, і бюджэт называўся, гэта кіраўнік замежнага вяшчання. Здаецца, 140 мільёнаў злотых можна падзяліць на 4, гэта прыблізна атрымаецца колькасць у далярах. Ці гэта сітуацыю Белсату хутчэй паляпшае ці пагаршае ў параўнанні з мінулымі гадамі? Ну, трэба, калі я добра зараз палічу ў галаве, ну, то сёлета Белсат и TVP World, то есть два канала, которые объединовываются теперь, которых объединовывают теперь, и которые будут поделены на 4 редакции, и они имели бюджет каля 130, бодай что, коли не помиляюсь, але нечто такое, разом, там 125 миллионов злотых. И теперь, коли 140, то треба поделить на 4. Так, с Белсату выделяется рускамоўны вот так, і такая была заўсёды мэта. Я лічу, што гэта акурат пазітыўны элемент ўсёй этой рэформы, так скажем, выдзялення менавіта рускамоўнага вяшчання, што сама белсатаўская праграма будзе выключна беларускамоўнай. Вось, бо так для гэтага і ствараўся вот так, щоб калісьці выдзеліцца. Так ось, трэба цяпер это падзяліць 140 на 4, а не на 2. І не ведаю, гэта будзе залежаць, канешне, ад палітыкі пэўнай міністэрства замежных спраў і ў нейкім сэнсе ад тэлебачання. Што будзе ў прыярытэце? Ці англамоўнае вяшчанне, ці рускамоўнае, ці вяшчанне на украінскай мове, ці вяшчанне на беларускай. Я думаю, што, чэз за ўсё, допустим, напэўна, прыярытэтам будзе вяшчанне англамоўнае, будзе самае магутнае ў этой структуры. А як будуць дзеліцца сродкі на іншыя рэдакцыі, я не ведаю, это ўжо не да мяне пытанне. Аліна Коўшыка ў інтэрв'ю Сергею Падсасоннаму на Белсаце сказала пра тое, што беларуская мова на Белсаце стане цяпер больш, паколькі вот так пераходзіць у асобную структуру. Вы былі, здаецца, галоўным ініцыятарам рускамоўнага вяшчання. Вы не адчулі, што гэта каменьчык у ваш агарод, што вы быццам бы русіфікавалі Белсат? Не, я шмат разоў тлумачыў, магу яшчэ раз патлумачыць. Вот так стварыўся і пачаў, это была караценькая 20-хвілінная праграма ў 2017 годзе, бо тады у Еўрапейскім звязе шлі сур'ёзныя размовы пра стварэнне рускамоўнага еўрапейскага тэлебачання. Дык вось, калі гэтыя размовы пачаліся, пасля таго, як збілі, правда, самалёт над украінскай тэрыторыяй заходняй, дык вось, заходнімі пасажырамі, дык вось, на жаль, з гэтых размоваў это скончылася ўсё на размовах. Адзінае, што паўстала з гэтых размоваў, гэта current time, правда, свабодаўскі current time. І таксама цешуся, што амерыканцы гэта зрабілі. Дык вось жа, калі пачаліся гэтыя размовы, я палічыў патрэбным стварыць такую хаця б караценькую праграму дзеля таго, каб калі еўрапейцы вырашаць усё ж фінансаваць такое рускамоўнае вяшчанне на Расію, то маглі б гэта рабіць на базе нашай праграмы вот так. Яна хаця і маленькая, але ўсё-таки нейкая база ёсць, ёсць здымкі, ёсць архівы і так далей. Мне падавалася это правільным з пункту гледжання стратэгічна. Такого, што, так сказать, вораг у нас у ўсіх адзін. І на рынку рускамоўнага тэлевізійнага вяшчання вельмі мала, так скажем, на полі бою інфармацыйнага вельмі мала жаўнераў па светлай старане, па светлым баку. І зноў жа, на жаль, нічога з гэтага праекту не атрымалася, ну а вот так застаўся, таму што куды яго было выдзеліць. Мы не дачакаліся, на жаль, у часе, калі пачалася вайна, калі Расія напала на Украіну, гэтае вяшчанне было больш запатрабаваным, і зараз мы у лідарах такого вяшчання ва ўсім свеце. Я вельмі ганаруся гэтым і цешуся, лічу, што это наша супольная справа, і цешуся, што вот так выдзяляецца цяпер. Гэта такая была мэта. Ну, па сутнасці, гэта хіба што унікальная ўвогуле з'ява была, таму што беларусы стварылі рускамоўнае, ну, не ведаю, ці СМІ, ці падСМІ, которые было канкурэнтам велізарных кампаній такіх. Ну, мы зараз апереджваем часам у навінных праграмах і Current Time, і Deutsche Welle. І, ведаеце, адметнасць вот так палягае ў тым, я спадзяюся, што гэта не будзе знішчана, яна палягае менавіта ў тым, што над праграмай працавала і працуе рэдакцыя, якая складаецца прыкладна па траціне з украінцаў, беларусаў і расейцаў.
І калі, допустим, вядоўцы эфіру ёсць расеец, а выдаўцам, рэдактарам, выпускаючым рэдактарам эфіру украінец ці беларус, ці наадварот, ну тады это зусім іншы падыход. Мне падаецца, што он у нас шырэйшы і он не зацыклены на нейкіх такіх унутры, скажем так, разборках унутры хотя б расійскай апазіцыі. Таму мне падаецца, што ён гэты прадукт варты даверу, і таму так добра глядзіцца, хаця гэта толькі 2 гадзіны ў дзень ад панядзелку да пятніцы, пакуль што. Алексей, а вы размаўлялі ўжо з Алінай Коўшык? Так, мы размаўлялі увечары ў першы дзень, калі абвешчана было рашэнне. І калі не сакрэт, што ў гэтай сітуацыі яна сказала вам, што вы сказалі ёй, ці гэта так выглядала, як выглядала сустрэча Байдена і Трампа, і ведаю, што гэта не тое самае параўнанне, але маю на ўвазе прыязнасці і перадачы ўсіх справаў. Не, я сказаў Аліне тое самае, што сказаў вам, што мне прыкра за тое, як павяла сябе яна і яе калегі з кабінету ў такой сітуацыі, а што ніякіх прэтэнзіяў не маю, і все якби справы, которые я могу передать, там, мне подказать, я это зараблю. Для меня важнейшее, самое важное, это якби то, каб проект далей існаваў, і каб гэта на карысць усім, на карысць нават той же Польшчы, которая фінансуе гэта. Так што для гэта важнейшае, нейкія там асабістыя. Але вяртаючыся да гэтага стылю, все-таки, на вашу думку, хто быў гэтага ўсяго ініцыятарам? Ну, гэта што быў? Офіс Святланы Ціханаўскай гэта ўсё прыдумаў? Але што прыдумаў? Ну, змену кіраўніцтва Белсату. Не, я думаю, что не офис Ціханаўскай. Не, конечно, не. Это, напэўна, ідэя змены паўстала ў Польшчы. Іншая справа, наколькі, так сказать, і беларусы бралі в этом удзел. Я думаю, вы у Аліны можете звяртацца. Мы абавязкова спытаемся, а навошта, на вашу думку, палякам спатрэбіліся все гэтыя вось перамены? Ну, гэта землятрус для такой далікатнай установы, як Белсат, которая, в прынцыпе, існуе за чужую ласку, бо існуе за польскія грошы на беларускай мове. Павінна ж быць некая матывацыя такога рашэння, рацыянальная? Но я не ведаю, якая матывацыя гэтага рашэння дакладна, таму што калі мне было абвешчана пра то, што я не буду кіраваць больш Белсатам, я нікой матывацыі не пачуў. Нават мне не сказалі 2 словы, чаму, што я раблю не так. Але можа тыя, хто прымаў гэта рашэнне, маюць нейкія вялікія стратэгічныя мэты, якія сягаюць так далёка, а я іх магу не разумець. Можа, вы штосьці зрабілі, перайшлі дарогу проста начальству некаму, падпісалі нейкі ліст салідарнасці ў абарону, ці не падпарадкаваліся? Я пісаў шмат лістоў і хадзіў шмат такіх кабінетах, але я хадзіў і рабіў гэта ўсе гэтыя месяцы. Не таму, што мне гэта было трэба. Я не вялікі туслоўшчык ці аматар хадзіць па калідорах улады. Я хадзіў, каб патлумачыць тым, хто прымае рашэнне ў краіне, наколькі важна мець таксама сваю зброю на інфармацыйным фронте, што это вельмі файна, што Польшча купляе шмат зброі, ну, файна. В такой ситуации не меньше выйсця. Я не за то, чтобы якби рабіць танки замест, там, не ведаю, чагосьці добрага, але ну, такая ситуация. Я цешуся, што Польшча становіцца мацнейшай у сэнсе вайсковым, але я перакананы, што павінна быць і другая частка гэтай сілы. Это сіла менавіта супрадзення расійскай прапагандзе і дэзінфармацыі, у тым ліку і па-беларуску, і на Беларусь, ну і па-расійску, што тычыцца вот так. Таму я хацеў патлумачыць, што моя пазіцыя такая, каб не зрабіць рэзкіх непатрэбных крокаў, якія маглі б у нейкім сэнсе, можа, не знішчыць, але пашкодзіць гэтай справе. Вось і ўсё. Калі гэта не спадабалася, я не прасіў гэта для сябе, але перадусім для справы. І калі гэта камусьці не спадабалася, можа, гэта прычына. Я не ведаю, мне не патлумачылі. На вашу думку, Аліна Коўшык здолее кіраваць, ну, каб пашыраць кола гледачоў эфектыўна,
каб польскае кіраўніцтва, которое дае грошы гэтаму каналу, было сапраўды задаволена, і журналісты былі задаволеныя. Вы што, я ведаеце, вы працавалі 15 гадоў разам? Так, конечно. Ну, я не ведаю, як будзе, але я гэта вельмі жадаю, тому што кожны дырэктар, кожны кіраўнік моцны толькі тады, калі моцная ягоная каманда, а каманда, которая застаецца ў спадчыну, але это каманда вельмі моцная тэлевізійных прафесіяналаў, которые рыхтаваліся да ўзроўню, скажем, наши ішлі да ўзроўню, якімі цяпер шмат гадоў. Так што я спадзяюся, што журналістам будуць і іншым, не толькі журналістам, а іншым супрацоўнікам каналу творчым, не творчым, слузе, будуць створаныя добрыя умовы, ці, скажем, падтрыманыя добрыя умовы працы, а што Белсат будуць глядзець, чытаць як мага больш людзей. Я толькі гэтага жадаю, не жадаю нейкай катастрофы ці абніжэння рэйтынгаў, каб потым сказаць: во, глядзіце, ну вот я ж за маіх часаў, за нашых часоў не, абсолютно не. Я еще хотел все-таки вернуться еще до удзелу Светланы Ціхановскай гэтай прэс-канферэнцыі, што гэта было такое, калі было прамое выключэнне, вы узгадвалі пра гэта. Ці вы самі лічыце правільным, што менавіта як бы Светлана Ціхановская па сутнасці, як напісала пазней Агнешка Рамашэўская, легітымізавала увесь гэты працэс? Гэта справа Светланы Ціхановскай браць у такіх падзеях удзел ці не. Я лічу, што гэта была все-таки іміджавая памылка. Але гэта, зноў жа, не мне вырашаць. Маім меркаванне, што гэта была памылка. А вы не размаўлялі з прадстаўнікамі офісу, напрыклад, пасля гэтага здарэння, ці гаварылі? Не, я напісаў толькі, што каб не было за спінай, як гэта было зроблена са мной, то я напісаў спачатку ім про то, што вяртаю ім знак каманднага гонара і што гэта падам публічна, але што гэта верну. Алексей, а чым вы зараз плануеце займацца пасля таго, як пакідаеце пасаду? Вы яшчэ вельмі малады чалавек. Вы 18 гадоў, трэба нагадаць, 18 гадоў ад самага першага дня на Белсаце. Ну, дзякую за вельмі малады, не такі ўжо і малады, але ведаеце, я не бачу у гэтым катастрофы. Мае як бы перакананні асабістыя кажуць мне ўспрымаць гэта як чарговы крок, который можна, так сказать, перакаваць тое, каб стаць крыху іншым чалавекам, можа нават і крыху лепшым. Таму ведаеце, я зараз, па-першае, яшчэ на пасадзе, мне трэба скончыць справы, але ўжо прапановы паступаюць некаторыя працы і каб я іх, конечно, не буду раскрываць пакуль, але раскажу вам, каб было весялей скончыць, раскажу, што ёсць адзін грэцкі горад, дзе мы з жонкай і сынам яшчэ раней вельмі часта адпачываем, там у нас сябры каля мора, і вось сёння раніцай атрымаў, значыць, ад сябра з Грэцыі прапанову працаваць там, каля мора, што, праўда, на будове, бо гэта будаўнічая фірма, уладальнік будаўнічай фірмы, працаваць на будове, але, што цікава, он кажа, што аб'ект каля помніка Дыягену і Александру. Там такі помнік, які мне вельмі падабаецца, весь час прыходжу, і он кажа: ну вы, слухай, аб'ект каля помніка Дыягену, будзеш сабе глядзець на філософа, ты ж любіш нашу філософію, так што, хто ведае, можа, папрацую каля Дыягену. Ну, вы будавалі Белсат, зараз будзеце будаваць нешта іншае. Но гэта ўжо будзе ваш асабісты выбар. Дзякуй вялікі, Алексей, за гэтую размову. Я нагадаю нашым гледачам, што маім госцем быў пакуль яшчэ выконваючы абавязкі кіраўніка Белсату Алексей Дзікавіцкі. Для вас у празе працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Нагадваю, у бліжэйшыя дні таксама на нашым канале вы пабачыце гутарку з новай галоўнай рэдактаркай тэлеканалу Белсат, або хутчэй ужо беларускай рэдакцыі Цэнтру замежнага вяшчання польскай тэлевізіі Алінай Коўшык. Дзякую за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.